Для многіх добрая навіна. У Івацевічах памёр чарговы мусар. Капітан міліцыі Аляксей Фядосік. Меў толькі 38 гадоў. Чарговая ахвяра невядомага навішка, які апошнім часам атакуе беларускіх мусароў. Насамрэч, крыніцы не паведамляюць прычыны скона, але тэндэнцыя ўзмацняецца. Мусары маладзеюць. Пра Аляксея вядома, што ён завочна скончыў Баранавскі універсітэт, а ў міліцыю прыйшоў у саспелым узросце 28 год. Да 28 год Аляксей у жыцці сябе не знайшоў і выбраў самы кароткі шлях да поспеху. Праца канваіра ў івацевічскім ічу сапраўды поспех для недарэчлівых, тупых і, самае галоўнае, беспрынцыпных асобаў, якіх крыўдзілі з маладых пазногцяў. Тупы і беспрынцыповы – галоўнае патрабаванне ў сучаснай беларускай міліцыі 21 стагоддзя. Зато пажыў салодка з адчуваннем прыналежнасці да касты недатыкальных. Кайфанул ад думак аб прыналежнасці да эліты, аб будучай тоўстай пенсіі. Але, на жаль, абарваўся ягоны бег па жыцці. Адным бандытам стала меней. Ці добра, што ён не дажыў да люстрацыі, да свайго моманта славы? Безумоўна, не. Неабходна, каб усе мусары дажылі да свайго зорнага часу, да люстрацыі і да ганьбы, якая будзе пераследаваць іх да канца жыцця. Я не ведаю пра ягоныя подзвігі, але сам факт, што ён служыў у ганебнай мусарской стаі злачынцы Лукашенка, красамоўнае пацверджанне яго годнасці. Годнасці ва ўскосцях. Я асабіста жадаю усім без выключэння лукашэнкаўскім міліцыянтам добрага здароўя і доўгіх гадоў жыцця. Вось так памерці гэта не дзела. Трэба жыць. А мы не забудзем, не даруем. За нарушение закона, за издевательство над гражданами, за злоупотребление служебным положением вы все будете привлечены к ответственности. И дай Бог, чтобы вас судили в суде какого-нибудь района, а не на улице. Сказать, что лучше умереть стоя, чем жить на коленях. If you don't know how to keep up with him, he will set you up with one technique while you're defending another. Стоп, таракан. Final seconds of round one. Oh! He's out! Jumps in to stop the fight, so that'll do it. Beautiful technique there on the fight-ending blow, and maybe he caught his opponent off guard a little. Bam! Nighty-night. And there he is after a massive knockout here tonight. Near perfect execution and a set. Beautiful knockout for the KO victory as the round was ending. Wow, so just 55 seconds in the very first round. Declaring the winner by knockout assassin. So just the way he drew it up here tonight, what a monumental knockout. Прагнеш свободи, то вяри, а моркотка рухне і поховає слід старий. Розбурни, турми, мури, прагнеш свободи.